Прывітанне, сябры. Сёння такі троху новы жанр, будзе невялічкая рэцэнзія на кнігу, якую я недавно прачытаў. І сёння мы пагаворым аб такой кнізе, як «Капітал у 21 стагоддзі». Кніга за аўтарствам Тома Пікеці, французскага эканаміста, палітолага, даследчыка. З гэтай кнігай у мяне звязаная невялічкая гісторыя. Я яе чытаў, увогуле, з таго момента, як я пачаў чытаць да таго, як заскончыў, прайшло ў мяне ўвогуле 4 гады. Не таму, што я так павольна чытаю на ангельскай мове, ну, гэтая кніга, гэтае выданне на ангельскай мове, а таму, што першую гэту кнігу я атрымаў, калі знаходзіўся ў Магілёўскай крытай. Мне яе туды выслаў мой сябра з Піцера, вось для таго, каб я чытаў, каб было як час праводзіць, чым займацца. І прыкол у тым, што мне яе доўгі час не хацелі перадаваць. Яе замарозіў начальнік турмы асабіста, не выдаваў, таму што яна ж на ангельскай мове, раптам там нейкі шыфр, ці яшчэ нешта, ці нейкія там падрыўныя думкі, інструкцыя, як збегчы з турмы і гэтак далей. Я там каля тыдню не меней марозілі на цэнзуры, я потым размаўляў асабіста з начальнікам турмы, каб ён мне яе дазволіў. У выніку мне яе далі, кніга таўстенная, і я доўгі час не мог дабрацца хаця б нават да паловы, сколькі тут я гляжу, 600 прыкладна страніц чыстага тэксту зместу. Вось, не мог дабрацца прыкладна да паловы, таму што шмат было незразумелых словаў. Я іх высылаў, запісваў у лісты на волю, высылаў, і мне назад прысылалі пераклад гэтых словаў. Такім чынам я да свайго вызвалення ў жніўні 2015-га я змог прачытаць ажно палову гэтай кнігі. А потым выйшаў, і ўжо былі зусім іншыя турботы, все звалілася просто на голову, зусім іншае жыццё, і стала просто не да гэтай кнігі. І вось праз 4 гады пасля таго, як я вызваліўся, я вырашыў, ну, палова ёсць, значыцца, трэба ўжо дабіць і другую палову, урэшце рэшт. І все, і взяўся, і за 2 месяца літаральна я дачытаў. Зараз да зместа. Аб чым гэтая кніга? Тома Пікеці навогул даволі вядомы эканаміст, і ягоная кніга стала лічыцца ў апошнія гады адным з эканамічных бестселераў. Галоўны тэзіс гэтай кнігі ў тым, што ў самім капіталізме, у сутнасці гэтай сістэмы, закладзены механізм накаплення ўласнасці невялічкай меншасцю. І чым далей развіваецца капіталізм, тым больш у руках 1/10 насельніцтва, ці нават 1/100, ну вось ён так раскідае матэматычна, будзе накаплівацца ўсё большае і большае багацце. То бок багацейшыя будуць у абсалютным суадносенні багацець, а беднейшыя беднець. Гэтая дылема растлумачыцца тым, што пры капіталізме заўсёды ёсць такая матэматычная нероўнасць, як той факт, што рост даходаў ад спекулятыўных прыбыткаў, гэта дывідэнды, рэнта, працэнты на капітал і гэтак далей, ён заўсёды вышэйшы, чым рост прыбытку ад прадукцыі, ад фізічных аб'ектаў, якія былі створаныя і прададзеныя на рынку. Такім чынам гэта спрыяе таму, што любы капіталіст раней ці пазней пераўтвараецца ў рантье, то бок ён скалаціў нейкі капітал, потым ён ўжо з гэтага капітала атрымоўвае працэнты. Потым гэтыя працэнты дадаюцца да таго, што ўжо атрымана, і яшчэ большы працэнт атрымоўваецца. І так у кумулятыўным парадку як бы расце, расце, расце капітал усё болей і болей, і канца і краю гэтаму росту не відна, і расце ён, што цікава, не ў пераважнай большасці людзей, а якраз такі ў вельмі немногіх. І для тлумачэння гэтай дылемы ён дае падходзе вельмі, скажам так, грунтоўна. Па-першае, ён прааналізаваў велізарны масіў гістарычных дадзеных. Вось тут у яго ёсць інфармацыя па няроўнасці, па ўзроўню няроўнасці, па прыбытках, па даходах Францыі, пачынаючы там, па-моему, з 18-га стагоддзя і па сённяшні дзень. Па ўсёй Еўропі ён сабраў там велізарныя такія статыстычныя дадзеныя, як ён іх акумуляваў, паняцця не маю, аднак гэта выглядае вельмі цікава. І ён прыцягвае якраз для тлумачэння таксама гістарычныя такія прыклады з літаратуры. Напрыклад, у яго там вводзіць такое паняток, як дылема Растыньяка. Растыньяк — гэта адзін з персанажаў Анарэ де Бальзака з ягонай чалавечай камедыі. Гэта такі правінцыял, які прыехаў у Парыж і там акунуўся ў свет гэтага дзікага капіталізма. Ну, і то бок звяртаецца таксама да гістарычных прыкладаў, што яшчэ робіць ягоную кнігу больш цікавай, менш сухой, і ў прынцыпе нават тыя матэматычныя, статыстычныя выкладкі, якія там ёсць, яны даволі простыя, нічога там складанага няма ў разуменні гэтага.
Такім чынам, пад канец ён разглядае ўжо ўзровень няроўнасці на сёння і бярэ 20-е стагоддзе менавіта і кажа, што ў 20-м стагоддзе таксама назіраўся, перад самым пачаткам першай сусветнай вайны, велізарны рост няроўнасці, канцэнтрацыя капітала ў руках немногіх. Аднак гэты рост быў моцна нівеляваны двума фактарамі. Першы гэта две сусветныя вайны, якія проста фізічна знішчалі маёмасць людзей і ў тым ліку кіруючых класаў. А другой гэта вялікая дэпрэсія. І ён кажа, што пачынаючы прыкладна з 70-х гадоў гэты рост няроўнасці ўсё аднаўляецца і прыводзіць да таго, што ўжо на сёння ў ЗША ўзровень няроўнасці блізіцца да найвышэйшага за ўсе гістарычны перыяд назірання. Ён кажа, што гэта таксама крыніца вялізнай сацыяльнай і палітычнай нестабільнасці, што гэта можа прывесці і будзе прыводзіць да рэвалюцый, да таго, што ніжэйшыя класы яны проста не будуць цярпець гэтую сітуацыю, то бок гэты рост ужо пераходзіць усе разумныя межы. І ён там увесь час падкрэсліе, не, я не сацыяліст, не, я там не левы, ніякі не камуніст, нічога. Аднак і прапаноўвае сваё вырашэнне пытання. Што ён прапануе, гэта ўвядзенне сусветнага міжнароднага падатку на капітал. То бок ён бачыць праблему ў тым, што гэтыя працэнты, якія нарастаюць, яны нарастаюць дзе? У офшорах. Трэба такім чынам ліквідаваць офшоры і зрабіць перасоўванне празрыстым перасоўванне капіталу праз межы, зрабіць немагчымым сыход ад падаткаў і зрабіць для ўсіх багатых прагрэсіўны падатак на іхняе вялікае багацце і размяркоўваць яго такім чынам між усімі астатнімі. А таксама ствараць нейкія новыя надзорныя кантралюючыя органы. Ён кажа, што паглядзіце, калі мы ў еўразвязі змаглі зрабіць агульны банк, чаму мы не можам зрабіць гэта ў маштабах света? Такі тыповы левацкі адказ дзяржаўна-сацыялістычны, да, што давайце проста дадзім яшчэ больш паўнамоцтва ў дзяржаве, каб яна яшчэ больш кантралявала, нібыта там толькі капіталістаў, але мы разумеем, што как толькі ты даеш дзяржаве дзесьці ў адным баку больш магчымасці для кантроля, яна адразу па ўсіх астатніх напрамках адразу накладзе свае як бы лапы і будзе вырываць і не толькі ў багатых, але і ва ўсіх, да каго толькі зможа дацягнуцца. Ну я калі шчыра, калі чытаў, як ён крытыкуе капіталізм, як ён расказвае, што ў самой ягонай структуры закладзеная моцная няроўнасць, як ён кажа аб тым, што гэтая няроўнасць прывядзе да рэвалюцыі, да патрасення, я чакаў нейкай больш рэвалюцыйнай высновы, што ён скажа, што трэба рэфармаваць радыкальна саму сістэму, што трэба зрабіць так, каб не адзінкі валодалі капіталам, сродкамі вытворчасці і палітычнай уладай у тым ліку, а для таго, каб ёй валодала ўсё грамадства, а ён кажа, не, што вось давайце мы злых капіталістаў паставім пад кантроль добрай дзяржавы. То бок гэта, канешне, не тая выснова, якую я хацеў бы бачыць, і сам я лічу, што выхад, канешне, згодны з ягонымі высновамі, што ў самой сутнасці капіталізму закладзеная няроўнасць, што ён не можа быць справядлівым апрыёры. Так я лічу выхадам дэцэнтралізацыю як сродкаў вытворчасці, так і капіталу, так і магчымасці прымаць эканамічныя рашэнні. Такім чынам, каб дэмакратыя яна была не толькі ў палітычнай сферы, але ў эканамічнай. І давайце падумаем, чаму замест таго, каб ствараць яшчэ новыя кантралюючыя надзорныя органы і надаваць яшчэ больш улады дзяржаве, як быццам дзяржава не можа злоўжываць сваёй уладай, да, як капіталісты, што яна робіць пастаянна. Чаму мы не перададзім лепей сродкі вытворчасці і капітал і рэсурсы, якія могуць быць выкарыстаныя для стварэння капітала, у рукі большай колькасці людзей. Гэта могуць быць як калектывы працоўных, так і камуны непасрэдна на месцах. Глядзіце, такая дэцэнтралізацыя і такая пастаноўка вялікіх матэрыяльных каштоўнасцяў пад кантроль, яна адразу зняла бы праблему. Праблему злоўжывання гэтымі капіталамі, праблему карупцыі, калі, напрыклад, багацеі падкупаюць палітыкаў. Зняла бы праблему вялікай існуючай няроўнасці, таму што ўсё, што вытвараецца, ўсё, што ствараецца, адразу размяркоўвалася б больш-менш роўна між людзьмі. Такім чынам, падсумоўваю. Капітал у 21-м стагоддзі, кніга французскага эканаміста Тама Пікеці, у якой ён расказвае аб тым, якое супярэчанне і структурная несправядлівасць закладзеная ў самой суці капіталістычнай сістэмы, як гэтая няроўнасць праяўляла сябе падчас гісторыі і што з ёй рабіць. Кніга, дарэчы, я чытаў на англійскай мове, але яна даступна ўжо і на рускай мове. Спасылку пакіну ў каментарах, як заўсёды, у каго ёсць жаданне ў электронным выглядзе прачытаць, чытайце. А так, я думаю, заказаць яе па інтэрнэту таксама не будзе вялікай складанасці.
Дзякуй за ўвагу, хто паглядзеў да канца. Падпісвайцеся на канал, калі вы дагэтуль гэтага не зрабілі. Будзем працягваць разбіраць цікавыя кніжкі, ну і піліць іншую рэвалюцыйную аналітыку. З вамі быў Мікола Дзідок. Усім добра і крытычнага мыслення.